Што? Усяго 1 300 000? Як на гэта можна выжыць? Прайшло амаль 30 маіх гадзін гульні ў Soviet Republic, і вось я зразумеў. Пора. Хопіць гуляць у казуальны сярэдні рэжым для слабакоў, хопіць шукаць адгаворкі, бо прыспеў час будаваць свой Мінск мінулага. Я гатовы. О, як я памыляўся. Задача простая: пратрымацца як мага даўжэй на высокім узроўні складанасці, не зваліцца да мінусавога бюджэту і пазнаёміць вас з гэтай цудоўнай, на мой погляд, гульнёй, хардкорным сімулятарам гарадабудаўніцтва ў сеттынгу сацыялізму, якая захапіла маю ўвагу апошнія дні. Ну што, націскаем на высокі ўзровень. Рэалістычны пакуль для мяне гучыць зусім страшна, але пра яго нюансы распавяду пазней. Адзінае ўнясу змену, пастаўлю вечны дзень, бо я ноччу не бачу ні халеры, агулам рухавік гульні сам сабе не выдае суперпрыгожага графонія. Дзякуючы чаму, вядома, не выносіць вашу сістэму, як той рабіў вядомы гарадабуд Cities Skylines 2, але і выглядае не так сакавіта, як апошні. І пастаўлю яшчэ 1960, бо калі пачынаць, дык ад пачатку. Распрацоўшчык гэтага савецкага свята будоўлі славакі, у якіх таксама багатая сацыялістычная гісторыя ў пасляваенны час, таму цалкам не дзіўна, адкуль тут столькі зразумелых і знаёмых дэталяў. А пры загрузках нас будуць радаваць чорна-белымі фото Славакіі тых самых часоў. Наша маладая рэспубліка будзе межаваць з Савецкім Саюзам і НАТО, і як сапраўдны сацыялістычны рай гандляваць будзем з усімі, нават ідэалагічнымі ворагамі. А для гэтага маем два асобных банкі у брудных зялёных паперках і магутных рублях. Першае можна будзе здабываць, прадаючы краінам захаду свае тавары, але на карце я неяк не знайшоў сабе зручнага месца, каб два розных памежных пункты былі побач. Таму вырашыў усё ж прыяднацца да двух савецкіх. Нічога, калі што, да мяжы з НАТО даедзем на цягніках. Выдалі мне не бюджэт, а нейкія аб'едкі, бо 1 300 000 рублёў і 600 000 $ гэта амаль у 10 разоў менш, чым я атрымліваў пры навучанні. Да. План по будоўлі светлай камуністычнай будучыні прыйдзецца скарэкціраваць, будзем эканоміць на ўсім. Вядома, горад пачынаецца з дарог, а самыя танныя дарогі, дакладней бясплатныя, грунтовачка. Ну і што максімальная хуткасць на ёй 35 км на гадзіну? Няма чаго лётаць, калі дзяржава ў эканамічнай небяспецы. Улепім першы барак на 20 жыхароў. Як бачыце, выбраць з дамоў тут ёсць, але большасць з іх пакуль недаступна. Толькі пазней праз універсітэты мы зможам адкрываць новыя грані тэхнічнага развіцця. Але да гэтага вельмі далёка, і таму пяройдзем да пытанняў прасцей. Электрычнасць. Я выбраў гэта месца для горада яшчэ і таму, што праз мяжу ідуць ЛЭП, ад якіх можна засілкавацца. Вядома, за пенёнзы. Але вам трэба зразумець галоўнае, вы не ў Cities Skylines ці якім іншым гарадабудзе. Тут мала што само па сабе працуе і умоўна не распаўсюджваецца. Нам трэба электрычнасць ад ЛЭП, усё па правілах рэальнага жыцця. Ад ліній высокай напругі нам трэба пабудаваць падстанцыю, ад якой у розныя бакі мы пацягнем ужо правады меншай напругі да трансфарматараў на раёнах, якія ўжо ператвараюць усё на 220 для вашых хат. Трэба пазначаць, колькі канкрэтны мегаватт закупляць, якой прапускной здольнасці слупы цягнуць і глядзець, каб на адным трансфарматары не вісела больш за 2,5 мегаватты, бо можа ляснуць. Бачыце, колькі ў нас патрабаванняў гарыць чырвоным? Няма току, ацяплення, вады, школы, дзіцячага садка, працы і светлай будучыні. З апошнім, вядома, мы нічога зрабіць не можам, але з астатнім дапаможа выбудаваная сістэма, каб нашыя чалавечкі маглі спакойна ляпіць свае пяцілеткі ў 4 гады. Саўгас-мільённік паўстаў сярод яшчэ пустых палёў, і ўжо хутка тут будуць паспяваць хлябы, але да гэтага яшчэ тыя палі трэба наляпіць. Я крыху непаслядоўны, не асуджаюць, у нас тут хоць і планавая эканоміка, але без дакладнага плана. Таму пакуль гульня на паўзе, вазьмуся за больш прыярытэтнае. Савецкі грамадзянін яшчэ не перайшоў да палепшанай версіі сябе, якой не трэба ежа, а выпускаць у лес, збіраць карэнчыкі, ягадкі не адпавядае нашаму іміджу. Тут недалёка мяжа з НАТО, яшчэ падгледзець, смяяцца будуць. Таму паставім маленькі, але з багатым выбарам шапік. Тут цэлы адзін від хлебу пад паэтычнай назвай ежа і мяса, дарэчы, ялавічына. У нас зараз не ў кожным гіпермаркеце такое знойдзеш, а вось раней у кожным кіёску на рагу вуліцы было. На пачатку ўсё гэта мы будзем вымушаны пакупаць за грошы, рублі ці долары, а з часам, наладзіўшы вытворчасць, забяспечым сябе самі. У гульні, зразумела, прысутнічаюць свае спрашчэнні, каб вы зусім не звар'яцелі. Таму, напрыклад, тая жа кацельная для ацяплення на зімовы перыяд працуе па вобласці, і ніякія трубы пад зямлёй весці не трэба. Але каб яно грэла, нешта трэба ўнутры
спаліць і камусьці. Першыя супрацоўнікі кацельны высунуліся па яшчэ не аб'езджанай грунтовачцы на працу. Аўтобусы тут пусцяць не хутка, так што няхай прывыкаюць. А вось унутры іх будзе чакаць першая партыя вугалю, якая аўтаматычна закупляецца за мяжы. Вядома, мы зможам і самі потым яго здабываць, але, здаецца, з такім запасам грошай і складанасцю гэта адбудзецца не хутка. І наўрад ці ў прынцыпе адбудзецца. Гарачую ваду ў батарэі мы пусцілі, а вось з халоднай не ўсё так проста. Па-першае, трэба абсталяваць цэлую свідравіну, але якасць вады ў бліжэйшых ваданосных слаях не дацягвае да патрэбных 97%. Пастаўлю пакуль на 94. Чаго ім гэтыя 3%? Яны тут ледь не ўчора з рэчак пілі. Пойдзе. Станцыя падымае ваду, але, як і з электрычнасцю, яе трэба прыгнаць да спажыўца, да водаразборнага пункта па трубах і з дапамогай помпы. Так, чаму вада не ідзе? Станцыя працуе, помпа ўключана, вада не ідзе. Гэта гульня не для слабанервовых. Імаверна, трэба прайсці цалкам кампанію, дзе навучаць базе гульні, але пасля пары гадзіну першай місіі за праходжанне мне і ўсяго 7% геймерам далі ачыўку ў стым. Я зразумеў, што навучанне тут для лохаў і трэба адразу браць быка за рогі ў вольным пасяленні. Карацей, я проста перацягнуў трубу да помпы яшчэ раз і яно пайшло. Праўда, цяпер гэтыя клятыя жыхары незадаволены яе якасцю. Усяго 3% ад стандартаў, а ўжо насамі круцяць. Прыйдзецца паставіць яшчэ станцыю водападрыхтоўкі. Памылка яшчэ вісіць, але пакуль вада чысціцца, можна заняцца і іншымі справамі. А вось тут мы і будзем вырошчваць свае першыя ураджаі. Вядома, яно само ўсё расці не будзе, прыйдзецца закупіць угнаенні і цэлы трактар. А так, як з аднаго поля закрама радзімы не запоўніць, трэба паставіць яшчэ парачку. Гэта яшчэ што такое? Лаоград? Ну, мы не настолькі яшчэ інтэгрыраваліся ў сяброўства з камуністычным Кітаем, таму Мінск. Вядома, прыйшоў час паставіць які-небудзь еўраопт і дзіцячы садок, бо бацькам трэба працаваць на заводах, а не па хатах лынды біць. Я ж зусім забыў, што гэта складаны ўзровень, таму прыйшоў час паглядзець у бок смецця. На вуліцах Мінску яго, вядома, няма, а вось з кантэйнераў некуды трэба падзяваць. Праўда, бакі яшчэ трэба і паставіць, купіць смеццевоз, наладзіць яму маршрут, каб нічога не прапусціў. А каб набыць смеццевоз, яшчэ трэба вылучыць дзялянку пад аўтапарк, вядома, бясплатны. Так, з гэтым разабраліся. Што далей па спісе? Пункт нумар 1 заснаваць горад, пункт нумар 3 шчаслівы сацыялізм. З пунктам нумар 2 пакуль пытанні. Каналізацыя. Я зусім забыў пра галдэшкі. А чаму тут нельга паставіць туалеты на дварэ? Для 60-х даволі распаўсюджаная тэма. А мне цяпер думае, куды гэта ўсё вывозіць. Бо проста выліваць у раку ніяк. Не праз экалагічныя і маральныя дылемы. Яна ў 2 кіламетрах ад горада, я аддам палову бюджэту на пракладку труб. Прыйдзецца неяк выкручвацца. Тут па тыпу як з вадой. Ставім каналізацыйны люк, які працуе па вобласці, але вось да асенізацыйнай станцыі ўсё роўна трэба цягнуць трубы. Тут я зраблю рэверанс у бок распрацоўшчыкаў, каб набыць інерцыі і смачна выдаць у батмане нагой пад мяккае месца за дарогі і трубы. Колькі разоў я мацюкаўся, калі замест аднаго кавалка трубы выдаляецца і суседні, калі малая сцяжынка пры выдаленні цягне за сабой асноўную дарогу. Бязглуздыя павароты, незразумелыя вуглы і поўнае нежаданне злучацца. Магчыма, тут ёсць нейкія сакрэтныя прыёмы, што перадаюцца дзядамі, абраным недзе на зацягнутым павуціннем форуме пры святле свечак ад гемарою, але я дагэтуль іншы раз лаўлю лёгкага каня ад чарговай задачы з трубамі. Так, а якой халеры вада дагэтуль брудная? Чаму нішто не хоча нармальна працаваць? Я зараз звар'яцею. Як было лёгка і утульна на сярэднім узроўні з адключанымі інфраструктурамі. Зліў чыстую ваду, каб на яе месца залілася брудная. Я не зусім зразумеў, як гэта працуе, але вада стала нармальнай. І цяпер галоўнае нічога не чапаць. Памятаеце, мы з вамі наладзілі маршрут смеццевоза. Цікава, колькі тон ён ужо вывез за горад? Ведаеце колькі? Ніколькі, бо ён стаў колам каля аднаго з бакаў, бо скончылася паліва. Такой падляны ад высокага ўзроўню я не чакаў зусім, і я зусім не ўяўляю, як гэта правільна робіцца. Я бачу тут запраўкі, але мо ёсць нейкая база аўто? Не, яна нейкая вялікая. Пашукай нешта больш таннае і дробнае. Заменім старую бясплатную стаянку на нешта больш прагрэсіўнае з запраўкай. Бачылі? Я вылучыў кляты маленькі адростак дарогі, а яно знесло ўсё. Я спадзяюся, гэтыя распрацоўшчыкі кепска спяць.
Знайшоў бясплатную заправку. На жаль, бясплатная она толькі сама, а не паліва. Тады можна вярнуць і бясплатную стаянку, на якой, нагадаю, можна купляць новую тэхніку. А якая розніца, дзе ім стаяць? Бо купляць машыны з запасам капіталістычныя звычкі, ўсё павінна працаваць. А як мне яго цяпер заправіць? Дзе тут кнопка паслаць малога з каністрай за вугал? Можа, такая цыстэрна спрацуе як запраўшчык? Не хоча. Прасцей, напэўна, гэта проста прадаць і набыць новы. Хуценька намячаем новы маршрут. Глядзіце, наш малыш едзе на заправку. Гэта яго першая заправачка. Спадзяюся, гэта свалата не будзе зліваць саляру недзе за звалкай, пакуль я не бачу. Карацей, асенізацыйная станцыя ні халеры не робіць з галдэшкамі. У мяне ўсё так жа поўны чан з гэтым самым. Была надзея, што можа яно неякія там у нешта перарабляе, не ведаю, гномікі выносяць у маленькіх мяшочках у поле і закапваюць, пакуль ніхто не бачыць. Да, цудаў у сацыялістычнай краіне не варта чакаць. Труба да ракі ўсё такая ж дарагая, так што, імаверна, прыйдзецца везці на мяжу і здаваць за грошы. Зразумела, што плаціць будзем мы, а не нам. Прыйдзецца яшчэ і дарогу мяняць, бо абмежаванне ў 35 км на гадзіну на тыдзень ехаць будуць. Давай, маленькі гаўнавоз, ратуй Мінск, ляці валасы назад. Сістэма нават не заўважыла яго 3,5 кубы. Прыйдзецца браць вялікі. І яшчэ адзін. І яшчэ. Халера, можа ўсё ж такі уляпіць 100 кураку? Не, яно ўсё такое ж дарагое. Танней купіць яшчэ 1-2 асенізатары. Першы завод па вырабу ежы выйшаў комам. Будынак пабудаваўся, а дарога адчапілася. Назад яе прычапіць, як вы памятаеце з маёй прамовы пра дарогі, трубы і ўсіх сваякоў-распрацоўшчыкаў, зрабіць гэта не так проста. Значыць, трэба знесці суседні дом. Недарагі жа завод, сэрца рэспублікі і база для хлебнай незалежнасці. Жыхароў мы не проста знішчым, а пераселім у пабудаваны для гэтага побач будынак. У нас тут сацыяльна арыентаваная дзяржава. Праўда, у адзін усе не ўлезлі, таму раскідаў па раёну, хто куды прыб'ецца. Цяпер можна і дарогу нармальна правесці. Не так. І зараз можам спакойна выпякаць водар, нарачанскі і малочны батон. Але ж не будзе наш завод увесь час працаваць на імпарце пшаніцы. Нам усім трэба наваліцца і павялічыць намалоты. А з такой колькасцю палёў, якія дагэтуль нават не ўзышлі, мы дакладна і на мех не збяром. І за долары набудзем сапраўдны нямецкі камбайн «Матадор» і французскі грузавічок для збору ўраджаю, калі ён, вядома, вырасце. А што дакладна расце, дык гэта наш горад, і таму замест малога еўраопта было вырашана паставіць цэлы гіпермаркет і завесці нарэшце свой першы хлеб у крамы. Прыйшлося, праўда, трохі паціснуць мясцовы барак з галадзьбой. Яшчэ адзін французскі грузавічок атрымлівае задачу забіраць на заводзе свежую партыю батонаў і развесці іх па крамах, каб румяныя прадаўшчыцы з магутнымі рукамі і не менш магутных памераў павыкладалі іх на драўляныя паліцы. А каб углеводы не адкладваліся на баках, трэба невялікі стадыёнчык, па якім «Дынама» неадкладна пачынала бег, дом культуры і піўны шапік. Шырокі спектр сацыялістычных забаў. Да іх можна яшчэ дадаць паліклініку, каб старым было дзе пасядзець і пасварыцца. Людзі, дарэчы, увесь час тут патрабуюць цэрквы, але паняцця не маю, дзе іх браць у сацыялістычным сімулятары. І не забываем, што амаль усюды трэба яшчэ і машыны адмысловыя ў парк ставіць. У паліклініку хуткую, у міліцыю машынку 2 і ў пажарку, вядома, каб яны з лесвіцамі і драбінамі па вуліцах не бегалі. Дарэчы, па асноўных праспектах, думаю, пара які бетон пакласці, каб смеццевозы, дастаўшчыкі і простыя грамадзяне хутчэй перасоўваліся. Сацыялізм прадугледжвае не столькі якасць, колькі колькасць. Таму за кожным заводзікам няблага бы мець свой складзік, з якога прасцей і прадукцыю па грузавіках растусоўваць. І да гэтага складзіка адразу прыяднаць гордасць усёй рэспублікі. Лікёра-гарэлачны завод «Крышталь», што паставіць на паток выраб якаснай алкагольнай прадукцыі, якую і самому перад вячэрай угарнуць можна, і за бугор не грэх прадаць за долары. Мікраменеджмент гульні тут, вядома, не кіслы, таму не забываем ручкамі перанесці пункты пагрузкі хлебушка з вінішкам для дастаўшчыкаў з заводаў на склад. Пакуль я цешыўся наладжанай сістэмай дастаўкі хлябоў і він, лягла сістэма смеццевозаў, бо, аказваецца, заводы ў сваёй вобласці ствараюць шмат смецця. Так што бліжэйшую гадзіну буду калупаць маршруты машын, размеркаванне па баках і стварэнне новых. Па сутнасці, гульня складваецца з такіх частак, дзе ты калупаеш адно пытанне, ўсё наладжваеш і толькі атрымаўшы задавальненне
задавальнення ад пераадолення праблемы, бачыш, што на іншым фронте зноў усё нехта паламаў. Ну, вядома ж, не ты. І вось ты наладжваеш працу ў маленькім кавалку, дзе, здаецца, усе патрабаванні задаволены, але адсутнасць росту — гэта стагнацыя, таму Мінск пачынае расці. І задача ускладняецца, бо мікраменеджмент нікуды не падзеўся, а колькасць крам павялічваецца. Вось уже трэба ставіць другую кацельную, бо першая не дацягвае да ўскраіны, і каналізацыю, і ваду. А гэта зноў танцы з трубамі, і тут нельга проста ўпілавацца ў гатовую магістраль. Трэба ствараць пункты злучэння, недзе, магчыма, чарговыя помпы і развязкі. Акрамя хлеба, гэтым трагладытам трэба яшчэ і мяса. Яго, вядома, можна закупляць, як увесь час да гэтага, але мы імкнёмся да самазабеспячэння ў небяспечным свеце, дзе кожны так і думае, як нас прагнуць пад сябе. Таму на чарговым з'ездзе партыі было прынята адзінагалоснае рашэнне будаваць мясакамбінат. Але мы, верабіі, ужо стрэленыя, недарэмна 30 гадзін нагулялі дагэтуль і ведаем, што ланцуг вытворчасці і хранення складваецца ажно з 3 будынкаў, і пачнём з апошняга. Гэта, дарэчы, тое, чаму вучыць гульня пралічваць крокі наперад. А то можна ўляпіць завод у прыгожае месца, а потым 10 хвілін намагацца неяк умантоліць побач яшчэ 2 патрэбных будынкі з ланцугу, каб яно ўсё працавала. Спачатку рэфрыжэратар, на якім мяса будзе захоўвацца ў марожаным выглядзе, і адкуль яго будзе забіраць адмысловы аўтамабіль з халадзільнікамі. Да яго прыяднаем сам мясазавод, і ўжо да яго завод жывёлагадоўлі. То бок мы зрабілі першы этап ланцуга апошнім. Цяпер толькі трэба дамоў побач наставіць, каб на гэтым усім было каму працаваць. Калі жадаючых будзе мала, можна проста адключыць ваду. Насамрэч можна проста прымусіць частку насельніцтва з дома працаваць у нейкім канкрэтным месцы. Тыпу, мы вам жытло за працу выдалі, так што няма чаго лынды біць, айда адпрацоўваць. Цёплы сэрцу прымусовы сацыялізм. Можна прапанаваць працу каму з іншых раёнаў, паставіўшы прыпынкі. Тут даюць магчымасць выбіраць, каго вазіць, з якой адукацыі, будзе гэта школьны, турыстычны ці яшчэ які аўтобус. Гэта круто. Але сам прыпынак немагчыма паставіць на ўжо гатовую дарогу, як яго ўсадзіць пасярод гатовага горада і не знесці пры гэтым раён, задача далёка не 3 цел. Вось тут, канешне, City Skylines 2 перадае прыветы. Паміж тым, у нас ужо усяго 590 000 рублёў і 100 000 долараў, а нейкіх змен у бок плюсоў у бюджэце не відаць. Продажу віна восеньская рапсодыя і хлебушка за мяжу не хапае, каб перакрыць выдаткі. Першы нямецкі камбайн, куплены паміж тым за долары, выязджае на першае поле сабраць першы ўраджай. Прама зараз, калі вы прытрымлівалі ўсё відэа свае пачуцці, дазваляю пусціць скупую слязу умілення. Глядзі ты, жыхар быў незадаволены адсутнасцю бара, хоць побач быў піўны шапік. Я знёс дом гэтага хлуса і паставіў на яго месца сапраўдны бар. Як табе такая іронія, Карл Маркс? Я не такі жорсткі, ўсё ж людзей перад гэтым я рассяліў па суседніх дамах. Цяпер трэба знайсці маленькі алкавоз і ўнесці змяненні маршруту. А ёкарны ты, бабай, дык вось як збіраць смецце з дамоў без бакаў. Гэта трэба асобная пляцоўка для спецтэхнікі. Адсюль і снег будуць ездзіць чысціць. Колькі гуляеш, увесь час нешта новае знаходзіш. Запрашаеш людзей з вышэйшай адукацыяй за грошы ў дом, бо ў школе няма каму працаваць. Адны непісьменныя. Змагаешся з дарогамі. Потым зноў змагаешся з дарогамі. Выбіраеш якую спартыўную пляцоўку і куды ўсандаліць, бо людзішкам трэба нейкі спорт. Чаму яны не могуць, як нармальныя людзі, схадзіць папіць піўца? Пераносіш слупы электрычнасці, потым зноў змагаешся з дарогамі і так цэлымі днямі. У гэтай гульні ты толькі і займаешся, што сочыш за дзясяткам спраў, выпраўляеш старыя косякі на новыя і ваюеш з дарогамі. Аказалася нечакана, што зліваць галдэшкі ў раку за долары ў разы даражэй, чым за рублі. Я болей на асенізатарах змарнаваў. Ведаў бы раней, колькі б грошай сэканоміў. А іх між тым зрабілася неяк нават не цывільна мала. Такім макарам пажар сацыялістычнай рэвалюцыі можа загаснуць, нават не распачаўшыся. І пайшоў снег. Гэта, вядома, не падкіне мне ніякіх добрых навін, а толькі рахункі за вугаль для кацельных, запавольванне транспарту і аплату працы спецтэхнікі па ўборцы снегу, адсутнасць працы на палях і іншыя праблемы. Здаецца, што гэты заход у складаны рэжым для мяне аказаўся сапраўды складаным.
Гэта далёка не ўсё, што можа прапанаваць гульня. Далёка. Ёсць яшчэ рэалістычны ўзровень складанасці, дзе адным са змяненняў будзе пабудова ўсяго выключна за матэрыялы і працадні. Вам трэба будзе ствараць будаўнічыя арганізацыі і вазіць матэрыялы, такія як дошкі, бетон, сталь і іншыя. Усё з-за мяжы за грошы і дастаўляць на пляцоўку. Купляць, пакуль самі не пабудуеце свае першыя заводы, лесапільні, вугальныя шахты і іншае. То бок памер вашых праблем можа стаць яшчэ больш. Ці менш, бо як вы бачылі, на пачатку складанасць цалкам кіруемая і можна стварыць умовы для спакойнай і лёгкай гульні, калі вы хочаце пагуляцца з самім горадам і не хочаце рэалістычных сімуляцый. Адключыць патрэбу ў каналізацыі і электрычнасці ці ўвогуле ўзяць бясконцасць грошай і займацца стварэннем ідэальнай савецкай рэспублікі, не зважаючы на такую дробязь, як бюджэт. Карты сапраўды вялікія і можна зладзіць цэнтры па здабычы вугалю і жалезнай руды, аб'ядноўваць маленькія прамысловыя гарады сеткамі жалезных дарог, якія, паверце мне, то яшчэ сімулятар чыгункі. І без ведаў, як працуюць там светафоры і развязкі, не разабрацца. А, напрыклад, на стварэнне ланцуга ад здабычы вугалю да пагрузкі яго ў вагоны можна змарнаваць не адну гадзіну, пакуль не разбярэшся ва ўсіх гэтых фортыфікацыях. Яны ж тут ні халеры не падпісваюць і не тлумачаць. Проста вось табе 4 тыпы аднолькавых па карцінцы вежы размеркавання навалачных грузаў, а ты там сам на торке разбярыся, якія для чаго. Складана, незразумела, але вельмі цікава. Для аматараў падобных сімулятараў і выпрабаванняў выключная рэкамендацыя. Тут яшчэ шмат чаго: атамная энергетыка, сарціроўка смецця, камуністычныя партыі і парты з судабудаўніцтвам, аэрапорты і бясконцая колькасць ланцугоў вытворчасці. Адзінае, што гэта ўсё апранута ў, не самую, давайте прызнаемся, прыгожую абгортку, што калі б дэталькі і мадэлькі былі больш прапрацаваны, інтэрфейс не з тэкставай гульні 90-х, яно б глядзелася суперсексуальна. Але разумееш, што дадай гэта ўсё сюды, і мы бы атрымалі такія ж прыколы, як і апошні City Skylines 2, які хоць і працаваў, але ў цэнтры вялікага горада мог ужо выдаваць добра калі 15 кадраў на секунду. Бо сімуляцыя кожнага дрэва і чалавека не можа прайсці бясследна. Ну і музон у гэтай гульні люта крынжовы. Агулам балы выстаўляць не буду, бо гульня, пэўна, вельмі нішавая і не для ўсіх, а аматарам не здзяйсняйце грэх, не праходзьце міма. Тым болей вы ж разумееце, што каштуе яна не як самалёт. У Беларусі $10 і хоць выйшла ў поўны рэліз менш за год таму, злавіць крутую зніжку ўжо лёгка можна. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце заходзіць на канал Відзік, дзе 2 разы на тыдзень я раблю гульнявыя навіны. Таксама вялікі дзякуй спонсорам з Patreon. Каб далучыцца да гэтых слаўных людзей, пераходзьце па спасылцы ў апісанні, падтрымлівайце беларускую гульнявую прастору, атрымлівайце ранні доступ да ўсіх маіх наступных відэа на 2 каналах і дадатковыя эксклюзіўныя ролікі на сайце Patreon. Усім дзякуй і да новых сустрэч!